Аўчынка Дар'я Леонідаўна, дзяржаўнай установы культуры і Іўскі цэнтр культуры і вольнага часу. Байка «Дзед і баба» Мікола Чарняўскі. Падышла да ЗАГСу пара, дзед Мефодій і Тамара. Дзед сагнуўся ў тры дугі, а малотка гі-гі-гі. Ля стала ў цэнтры зала сакратарка ім сказала: «Не магу вас распісаць, трэба месяц пачакаць». Твар змяніўся ў Тамары, пабялела не пазнаць. Гэта ж горш нябеснай кары, месяц нудзіцца чакаць. Праўда, мне чакаць не ноша, але ж гляньце на Міфошу. Ён жа добра глухаваты, да таго ж і стараваты. Ён за месяц, моя люба, бачыш, можа ўрэзаць дуба. А загнецца, мігам страчу усе грошы, вольву, дачу. Не хвалюйся, твой Міфод пражыве яшчэ 100 год. Знаю гэта, бо не раз дзед бываў у ЗАГСе ў нас. Жонак 3 ці 4 перажыць старэча змог. Так што бачаць гэта людзі, невядома, моя люба, хто хутчэй урэжа дуба.